Под роликами 17 сентября, которые я недавно выложил, ко мне набежала куча польских ботов. Они сразу же стали вспоминать пакт Молотова-Риббентропа, и вот польские боты, ловите ответочку. Сегодня увесь цивилизованный свет святкує значную подею 30 вересня 1938 года был подписаны Мюнхенский сговор, по якому коллективный заход просто взял и отдал Судетскую область Чехословакии нацистской Германии. Гэтым, конечно же, скарысталася Польша. Яна накіравала ультыматум, а пасля свае войскі ў Тышынскую вобласць Чэхаславакіі. У сутычках з мясцовымі органамі правааховы загінула каля сотні чалавек, абаронцаў Чэхаславацкай вобласці. Польскія танкі раздавілі ўсіх незгодных і акупавалі гэтую Цішынскую вобласць. Ну, а калі ў 1939 годзе савецкія войскі пачалі вяртаць тое, што ім прыналежала, палякі і па сённяшні час кудахчаць, што гэта неправільна. Со святом, дороженькие, со святом.